Війна. Треті сутки, як яна почалася. Ударила, як гром из ясного небу. Оглушила. И я ніяк не могу опомниться. Не только теперь, после перших выбухов бомбы у наших неумелых стрелов. Худись у ушах. Не, гэты звон и гул у голове з'явились одразу ж, як толькі я, першая на батареі, пачула про войну. І страх. Страх заполоніў мою душу з першых хвілін. Увесь час думаю про смерть. Няўжо гэта канец? У 21 год. Няўжо я ніколі не вернуся дадому, не ўбачу маці і тату? Эх, якія гэта дзіўныя васпаміны. Ці даўно быў той час, калі я, як і мае равеснікі, употай марыла пра ваенны подзвіг. Мне здавалася, што я адразу ж здолею зрабіць нешта такое, што выратуе чалавецтва і праславіць маё імя. А цяпер я думаю, якое гэта шчасце жыць у міры і цішыні. О, когда жить бы до такого дня? Я вспоминаю сённяшні бой. И мне становится яшчэ больш страшно, горка и крыўдна. Яны прилетели тады, калі недзе там, у нас, у Беларусі. Уже заходило солнце. А тут яно павісла над лясістай градай невялікіх гор, каб больш не зніжацца. Спачатку вельмі нечакана, быццам вынурнулі з гары, з'явіліся два мерсершміты. Доўгія, чорныя, як вужы. Яны прилетели нізка над гідрастанцыяй. Потым скрыліся. І зноў з'явіліся. Трывога! Страшным голасам закрычаў разведчык. Голас гэты скалануў усіх. У мяне задражалі рукі. Я да болю сціскала ручку паваротнага механізма і не звадзіла вачэй са стрэлкі азімута. Раптам бухнуў грамадны стрэл, потым другі, трэці. Над аэрадромом, над пасёлкам шуганулі ў гору слупы полуму і дыму. Цяпер я бачыла фашысцкія самалёты. Нават бачыла, іх падаюць бомбы. Фашысты з розных бакоў заходзілі на аэрадром. Адкуль узнімаліся нашы знішчальшчыкі. Адзін з іх вынырнуў з выбухаў бомбаў і загарэўся ў паветры. Другі амаль набраў вышыню і урэзаўся ў будынак клуба лётчыкаў. На маіх вачах гінулі людзі, нашы людзі. Ашаломлена, аглушана, я не магла адарваць вачэй ад жудаснай карціны вайны. Знішчальшчыкі, якім усё ж удалося ўзляцець, атакавалі варожыя бамбардзіроўшчыкі. Застракалі кулямёты. Пачаўся паветраны бой.